Василий Александрович Николаенко, удзельнік Вялікай айчыннай вайны, сапёр, які прайшоў з баямі палову Еўропы. Нарадзіўся ён у 1924 годзе ва ўкраіне. Бесклапотнае дзяцінства абарвала вайна, але сапраўдныя выпрабаванні чакалі яго наперадзе. Пачатак вайны Васіль убачыў 23 чэрвеня 1941 года. Варожыя самалёты бамбілі цягнік з параненымі салдатамі на станцыі Няданчычы Чарнігаўскай вобласці. У верасні 1943 года стаў байцом Чырвонай арміі, а ўжо ў кастрычніку быў на передавой. Тады яму было всего 19 годов. Подвиг саперов Николаенко и Дунаевск. За вот этот вот, когда они форсировали Днепр и в течение ночи. Ночью они из Дунаевки привозили бойцов. Где-то, может, там бойцов 160 или 200. Вот, за ночь. Василь Александрович прайшоў з баямі ўсю Беларусь. Вызваляў Калінкавічы, Мазырь, Пінск, Брест, Кобрин. 22 красавіка 1945 года на подступах до Берлина был поранены. 2 месяца провел у шпитале. Когда случилось это ранение, определили его в госпиталь и сказали, что будут руку отнимать. И вот он взял утек. И дальше события разворачивались так. Если он не утек, отрезали бы ему руку, а так ему рука служила всю жизнь. Прасоўваўся з баямі ад Пскова да Рыгі праз Латвію, вызваляў Варшаву, удзельнічаў у берлінскай аперацыі. Шли с войны домой советские солдаты, а дорога Вайна пакінула глыбокі след у душы Васіля Александровича. Але ён не зламаўся, вярнуўся да мірнага жыцця, стварыў сям'ю, працаваў. Ён пражыў доўгае, годнае жыццё, дажыў да 100 гадоў. Не стала ветэрана ў снежні минулого года. Я горжусь тобой. Вот это самое главное. Ты понимаешь? Спасибо.